Пане Езу, сузіраючы сёння Твой крыжовы шлях, хочам маліць Цябе за нашу краіну, наш беларускі народ у гэты няпросты для нас час выпрабаванняў, з верай, што праз сваё цярпенне Ты зрабіўся салідарны з кожным церпячым чалавекам. У падзеях Твайго крыжовага шляху хочам шукаць і знайсці сапраўднае пакаянне за нашы асабістыя і супольныя грахі, за наш свядомы і несвядомы ўдзел у зле і несправядлівасці. Хочам прасіць аб надзеі, што праз боль, выпрабаванне, цярпенне Ты прывядзеш нас да такога стану, такога ладу, у якім усе мы асабіста і як супольнасць, народ, адзіная сям'я, будзем кіравацца Тваім словам, шануючы Цябе як нашага Пана і Валадара, да такога ладу, у якім будзе шанавацца годнасць кожнага чалавека, створанага на Тваё падабенства. Дапамажы нам, Пане, моцаю Тваёй ласкі прайсці наш крыжовы шлях разам з Табою. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя першая. Езус асуджаны на смерць. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Бог раскрывший руку свою, смерть откупил Ты. Несправядлівы суд, абвінавачванні беспадстаўныя і абсурдныя. Сёння разам з Табой, Езу, на гэтым судзе знаходзяцца усе несправядліва асуджаныя нашыя суайчыннікі, якія таксама пытаюцца, за што. Дапамажы ім і кожнаму з нас, хто жыве на гэтай зямлі, не баяцца шукаць праўды, шукаць Цябе, нягледзячы на магчымы пераслед і абвінавачванні з боку грамадства. Ойче наш, который Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя другая. Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Бог раскрывший руку свою, свет отлупил Ты. Крыж чалавека, крыж народа. За сваю слаўную і гаротную гісторыю мы паспелі пранесці шмат крыжоў. Гэта войны, хваробы, пандэмія, заняпад культуры і мовы, час татальнага бязвер'я і адмаўлення ад Бога, злоўжыванне ўладай. Некаторыя з гэтых крыжоў мы нясем па сённяшні дзень. Але, магчыма, мы самі іх выбралі калісьці даўно, у пэўны момант, страціўшы нашу ўласную нацыянальную годнасць, згубіўшы яе дзесьці на прасторах часу. Толькі з Табою, Хрысте, магчыма годна пранесці гэтыя крыжы на нацыянальную галготу. Толькі звярнуўшыся усім сваім позіркам да Цябе, магчыма вытрываць усе цяжкасці з годнасцю.
Отче наш, который Ty sa naťarpila drána, Jezu Chryste, zmiluйся над нами. Стація третья. Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бо раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Пад цяжарам крыжа Езус падае, але з любові да чалавека ўстае і ідзе далей. І становіцца няважным, што ён упаў, важна толькі, што ён не дазволіў сабе застацца ў роспачы, без надзеі і абыякавасці гэтага падзення. Ён устае, бо хоча, каб мы мелі жыццё вечнае. Балюча, невыносна цяжка, але жаданне дабра прымушае яго працягнуць шлях. Не страх, але любоў і жаданне дабра. Атака каранавіруса паваліла многіх з нас, мы паддаліся страху, паніцы з-за няпэўненасці і пачуцця пастаяннай небяспекі. Некаторыя, наадварот, палічылі, што выкананне мераў бяспекі – гэта недавер да Бога. Усе мы ўпалі у пыху, страх, абыякавасць. Але каштоўнае дабравольнае жаданне дабра, якое змушае ўстаць і працягваць шлях. Памолімся аб аднаўленні любові ў нашых сэрцах і асабліва цяпер, калі ўсё здаецца няпэўным, будзем падтрымліваць адзін аднаго і шукаць дабра. Отче наш, Ты нас терпела рано, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя чацвёртая. Езус сустракае сваю маці. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бо раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Езус знаходзіцца ў цяжкім моманце. Ён абсалютна адзінокі ў сваім цярпенні. Многія баяліся падысці да настаўніка, і толькі маці была блізка. Марыя адарыла Езуса любоўю, чуласцю і спачуваннем, не магла нічога зрабіць для яго ці нават за яго, але проста была блізка. У гэтыя няпростыя драматычныя часы мы з аднаго боку бачым вакол шмат цярпення, але з іншага гэта становіцца для нас нагодаю ўзрастаць у эмпатыі і чуласці да бліжніх. Але хто гэты бліжні? Маці Тэрэза казала, што цяжэй за ўсё любіць тых, хто побач. Як Марыя была блізка да свайго сына, гэтак жа і мы пакліканыя праявіць міласэрнасць, спачуванне, перш за ўсё да нашых родных і блізкіх, і, нягледзячы на іх недахопы і грахі, убачыць іх цярпенне. Памолімся словамі папы Францішка і папросім Пана, каб гэты час Вялікага посту дапамог нам надаць евангельскі сэнс гэтаму моманту выпрабавання і болю. Вітай, Марыя, поўная ласкі.
за нас терпел от ран. Иисус Христе, смилуйся над нами. Стація 5. Симон Киринеец допомагає Єзусу нести криш. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Насіце цяжары адно аднаго. Гэты заклік найбольш адлюстроўвае ўчынак Сымона Кірынейца, які, нягледзячы на ўсю нязвыкласць і нечаканасць сітуацыі, панёс твой крыж, Езу. І гэты крыж дапамог яму паглядзець на цябе інакш, не як на злачынца, а як на збаўцу. Гэты крыж, які ён нёс за іншага, дапамог і яму перамяніць сваё сэрца. Дадай нам сілы, Хрысте, каб нават у цяжкіх сітуацыях жыцця мы былі здольнымі да салідарнасці. Да салідарнасці прыватнай, а таксама да салідарнасці нацыянальнай. Каб не маўчалі, калі патрэбна казаць і бараніць тваю праўду, нават калі за гэта давядзецца цярпець. Каб дапамагалі іншым і былі міласэрнымі, бо Ты, Пане, міласэрны. Ойче наш, Ты за нас терпел от ран. Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя 6. Вераніка выцірае твар Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Вытры твар свой, распраў свае плечы і паглядзі ў люстэрка на самога сябе. Што ты там бачыш? Гэта не проста адлюстраванне, гэта вобраз Бога, непаўторны, самабытны. Вельмі важна заўжды памятаць на гэтым жыццёвым крыжовым шляху, што мы Яго вобразы, створаныя на Яго падабенства. Кожны унікальны і непаўторны, кожны з'яўляецца дзіцём Божым. І Бог радуецца кожнаму ў Яго унікальнасці. Таму не варта упадабняцца да кагосьці і граць ролі, варта быць сабою, быць народам, ведаць, хто мы і адкуль і кім насамрэч з'яўляемся. Гэта нялёгкі працэс, вярнуць тое, што было згублена, але з Табою, Езу, ўсё магчыма. Ойче наш, который ёсць. Ты за нас терпел от ран. Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Езу Христе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Кожнае падзенне – гэта боль, але і шанец. Шанец, які мы можам выкарыстаць па-рознаму.
зрабіць высновы са свайго ўпадку і пастарацца больш не падаць, або так і застацца ляжаць, апусціўшы рукі і запэўніваючы ўсіх навокал, што падняцца немагчыма, ці вінаваціць у сваім падзенні ўсіх, акрамя сябе самога. Натхні нас, Ойча, паглядзець на сябе збоку і ўбачыць, чым мы кіруемся ў нашых выбарах. Дапамажы нам выправіць нашыя асабістыя супольныя памылкі і разам з Табою будаваць новае жыццё. Ойча наш, который... Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя Езус уцяшае іерусалімскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бо проскрывши муку свою, свет откупил Ты. Не плачьте по мне, а плачьте по сабе і па дзецях вашых. Гэтыя словы Езуса сёння гучаць з новай сілай. Варта задаць сабе пытанне, што мы пакінем пасля сябе ў гэтай краіне, якую спадчыну перададзім сваім дзецям і ўнукам. Ці застанецца Беларусь сапраўды Беларуссю са сваёй мовай, культурай, гісторыяй, з усведамленнем уласнай годнасці і пашанай да жыцця і годнасці кожнага чалавека. Ці зможам мы захаваць хрысціянскія каштоўнасці, каб нашыя дзеці мелі арыенцір у гэтым свеце і не паддаваліся уплывам суполак смерці, наркаманіі, сектанства і іншых небяспечных з'яваў сучаснасці. Ойча, спашлі свайго духа на кожнага беларуса, каб мы змаглі мудра распараджацца тым, што ў нас ёсць, і захавалі нацыю ад вымірання. Ойча наш, Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя 9. Езус падае 3 раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бо проскрывши муку свою, свет откупил Ты. На шляху да праўды шмат перашкодаў. Таму не дзіўна, што Езус падае ў чарговы раз пад цяжарам крыжа. І таксама і мы даволі часта падаем пад цяжарам сваіх грахоў. Беларусь знаходзіцца на другім месцы ў свеце па колькасці разводаў і ўжывання алкаголю на душу насельніцтва, на другім месцы па ўзроўні беднасці ў Еўропе, на 4 па колькасці суіцыдаў. Каля 30 000 дзяцей становяцца ахвярамі абортаў кожны год. Дапамажы нам, Хрысте, не ўпасці ў роспач ад нашых падзенняў, а выкарыстаць яго як сігнал для ўсеагульнага навяртання душы. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё.
за нас терпел от ран. Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя 10. З Езуса здзіраюцца дзенні. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. З Езуса здзіраюцца дзенні, выстаўляючы яго на пасмешышча і ганьбу, на прыніжэнне і здзекі. Аднак каты не ведалі, што любоў Бога ў сваёй аголенасці закрые усю аголенасць Адама і Евы. Пандэмія агаліла чалавецтва аж да глыбіні сэрцаў. Хвароба здзірае маскі і забівае наш несапраўдны твар. Яна выявіла трупныя чэрапы, схаваныя ў пабеленых трунах, і выцягнула на святло перліны, незаўважныя ў пыле штодзённасці. Дзякуючы пандэміі мы можам не проста ўбачыць праўду пра сябе, але і ўбачыць шлях да сапраўдных пераменаў. Так, гэта крыжовы шлях, але Христовы. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як на небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не будь нас в спокойствии, а избавь нас от зла. Ты за нас терпел от ран. Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя 11. Укрыжаванне Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Была аж 3 гадзіна, калі укрыжавалі Яго. Неверагодны боль ад цвікоў, што прабіваюць Твоё цела. Прабач нас, Христе, за тое, што укрыжоўваем Цябе крывёю тысяч ненароджаных дзяцей, забіваем Цябе у сабе шматлікімі залежнасцямі, руйнуем сужэнствы, узводзім на п'едэстал іншых багоў, давяраючы розным забабонам, за тое, што, імкнучыся да ўлады і лепшага жыцця, ідзем па галовах і множым падман. Прабач за нечысціню і дашлюбныя зносіны, за блюзнерства і крывадушнасць, за ўсё, чым абражаем Цябе, Езу, як народ. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам вины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводи нас в спокойствие, а избавь нас от зла. Ты за нас терпел от ран. Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя 12. Езус памірае на крыжы. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Вось і исполнілася. Езус выканаў сваю місію, пранёсшы свой крыж да канца, стрываўшы да канца здзекі і кпіны. Ён памірае, каб мы маглі жыць. Езу, дапамажы нам памерці для сваёй пыхі, памерці, каб атрымаць вечнае жыццё, каб вярнуць надзею і веру
на лепшае, годнае жыццё ў нашай краіне. Памерці разам з Табою, каб стаць нарэшце сапраўдным народам. Ойче наш, Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя 13. Езуса здымаю з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе, Bo praz krzyży muku swoją, świat odkupił Ty. Зраненае цела збаўцы аддаюць яго родным, каб змаглі пахаваць па звычаях ізраільскага народа. Дзякуй, Божа, за Твайго Сына, за Яго муку і кроў, за тое, што даў нам надзею на вечнае жыццё з Табою. Дзякуй таксама за кожнага з нас, за ўвесь наш народ і за тыя ласкі, якія Ты нам даеш кожны дзень. Нягледзячы на шматлікія крыжы і праблемы сучаснасці, мы давяраем Табе, Ойча, усю нашу краіну, увесь наш народ. Благослови нас, оздарави и наполни Твоею правдою по заступництву Маці Божией. Витай, Мария, полная ласки, Пан с тобою. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Стацыя 14. Езуса кладуць у гробніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе, Bo praz krzyży muku swoją, świat odkupił Ty. Цела Езуса кладуць у гробніцу. Той момант у гісторыі чалавецтва, калі надыходзіць цішыня. Цішыня чакання ў васкрасення. Цішыня, у якой кожны можа пачуць сваё сэрца. Што ў ім цяпер? Смутак або радасць? Крыўда або прабачэнне? Зайздрасць або жаданне дабра іншаму? Нянавісць або любоў? Перамены знешнія пачынаюцца з пераменаў у нашых сэрцах, зразумення таго, што я магу рабіць свет лепшым, я магу рабіць Беларусь лепшаю. Калі ў першую чаргу пастараюся стаць лепшым сам. Дзякуем Табе, Езу, за гэты крыжовы шлях і поўнасцю аддаем Табе свае сэрцы. Напоўні іх адвагаю несці Цябе іншым і будзь валадаром нашага жыцця, нашай бацькаўшчыны. Ойче наш, который Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu Chryste, krzyżowy szlak zaвершается 14 стацией,
Але гэта не апошняя стацыя Евангелля. Пасля мукі і укрыжавання надыдзе і дзень Васкрасення. Жыццё пераможа смерць, плач пераменіцца ў радасць, а страх будзе ўтаймаваны спакоем. О Пане Сусвету, Ты ведаеш, што такое чалавечы боль, і як ніхто іншы ведаеш, што такое моц Васкрасення. Просім Цябе, будзь з намі да канца на крыжовым шляху нашага народу. Падрыхтуй нашыя сэрцы да ўзаемнага прабачэння і паяднання і благаславі кожнага на перамогу дабрыні і любові над злом і насіллем, на перамогу жыцця над смерцю. Бо Ты жывеш і валадарыш на векі вечныя. Для атрымання адпусту памолімся ў інтэнцыях папы Францішка «Ойче наш», который Вітай, Мария, полная милости, Пан с тобой, благословенна Ты между женщинами, и благословен плод Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в смерти нашей. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Пан з вами. Нехай нашу країну благословить Бог Усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Ти за нас терпіла,